Пра што перажывае Лукашенко? Колькі каштуе яго новая цацка, а таксама дзікая гісторыя ад Паўла Латушкі пра звальненне аднаго з галоўных беларускіх ідэолагаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Чым бліжэй выбары, тым больш хвалюецца Александр Лукашенко. Сёння ў яго чарговая нарада на гэтую тэму з самымі топовыми чиновниками и силовиками. Уважаемые товарищи, я думаю, что мы приведем череду подобных совещаний, которые будут связаны с главным событием следующего года, президентскими выборами. Думаю, что сегодня это такое первое совещание, где мы основные контуры должны определить нашей работы. Калі коротко, то галоўная задача чыноўнікам слухаць людзей і аператыўна вырашаць іх праблемы і прэтэнзіі, калі яны па справе. Усё ж урокі 20-го года Лукашенко вывучыў і добра памятае, што сакрэтам поспеху Сергея Ціханаўскага была якраз увага да простага чалавека. Цяпер жа Лукашенко патрабуе ад сваіх падначаленых перахапіць гэтую ініцыятыву і стаць, умоўна кажучы, калектыўным Ціханаўскім. Далей жа Лукашенко зноў завёў старую песню пра кепскі захад, паабражаў сваіх апанентаў, а таксама пакрыўдзіўся на апазіцыю, что ему никто не подяковал за помилование политвязняў. Мы приняли решение по десятку, я принимал эти решения, по десяткам этих так называемых политзаключенных. Ну, радовались бы, поблагодарили как минимум. Нет, они озабочены тем, чтобы доказать самим себе и там, за границей, что они внесли огромный вклад и заставили диктатора принимать подобное решение. Никто меня, во-первых, заставить не может. Это исключено. Я часто говорю журналистам и другим, вы меня хорошо знаете. Я никогда по указке под давлением не принимал решения. Дзікая гісторыя пра аднаго з галоўных ідэолагаў Лукашэнкі. Павел Латушка ў эфіры ток-шоу «Звычайная раніца» расказаў пра тое, як змог звольніць Уладзіміра Замяталіна, былога савецкага зампаліта расійскага паходжання, які ў 90-х стаў адным з найбліжэйшых паплечнікаў Лукашэнкі. Замяталін быў намеснікам кіраўніка адміністрацыі, адказным за ідэалогію, а пасля віцэ-прэм'ерам. Менавіта яго называлі аўтарам двух беларускіх рэферэндумаў, хросным бацькам дажынак і славянскага базару. А калі Латушка працаваў міністрам культуры, Замяталін узначальваў кінастудыю «Беларусьфільм». Гэта чалавек, які просто зневажаў беларускую культуру. Он увогуле не лічыў, што ёсць беларуская мова, беларуская культура, і ён публічна нават выказваўся вельмі дрэнна. І для мяне гэта было справай таксама вельмі важнай, каб гэты чалавек не меў ніякага дачынення да сферы культуры. Але праз блізкасць Замяталіна да Лукашэнкі звольніць яго было амаль немагчыма. Вось толькі чыноўнік нечакана падставіўся сам. Ён просто напіўся на кінастудыі «Беларусьфільм» і пачаў страляць з пісталета свайго лічнага оружия, там, як яно называецца, там, калі падарунак даецца, як, да, зброя. Вось, ён і прыехаў, дарэчы, тады Кустурыца, рэжысёр, я тады якраз дапамагаў, каб ён прыехаў. Ну, по-рознаму можна ставіцца да Кустурыцы, але ўсё ж таки это сусветны рэжысёр, я быў знаёмы з ім, ну і ён не змог з ім сустрэцца. Ну і вось мне была нагода Лукашэнкі сказаць: глядзіце, ну слухайце, ну он уже п'е беспрабудна, ён страляе з пісталета, ён сустракаецца з сусветнымі рэжысёрамі. Ён кажа: прыбірайце яго з пасады пасля выбараў. Як згадвае Латушка, урэшце Замяталіна ён звольніў, але ж пазней Лукашенко, нягледзячы на свой асабісты дазвол, гэтай гісторыі быў вельмі і вельмі незадаволены. Праўда, варта таксама адзначыць, што сам Замяталін тут адказаць Латушку нічога не зможа, бо чыноўнік памёр у 2019 годзе. Палессе гарыць. На альманскіх балотах адбываецца буйны пажар. У агні 50 гектараў лесу і балот. На ліквідацыю бяды мабілізавалі сілы адразу 5 лясгасаў, а таксама МНС. Паднялі авіяцыю і дзясяткі адзінак наземнай тэхнікі. Прычына пажару пакуль высвятляецца, але з вялікай верагоднасцю бяды нарабіла неасцярожнае абыходжанне чалавека з агнём, бо цяпер у гэтым раёне ідзе сезон збору журавін. Пажар настолькі маштабны, што бачны нават са спадарожнікавых здымках з космасу.
Лукашенко раздаў новыя плюшкі сілавікам. Ён падпісаў указ, які закранае службу ў органах унутраных спраў. Цяпер з'явілася новая прычына для звальнення ці для адмовы ў прыёме на працу. Калі беларус мае грамадзянства іншай краіны, то ў міліцыю яго не возьмуць. А калі ён ужо служыць, то па новым законе могуць за гэта звольніць. Акрамя таго, дадатковыя гарантыі прапісалі і сем'ям сілавікоў. Яны атрымаюць бясплатнае абслугоўванне ў медыцынскіх арганізацыях Міністэрства ўнутраных спраў. Прэс-служба Лукашэнкі выдзяляе яшчэ і вось такі момант. Цытата. Ва ўказе утрымліваецца важная норма аб тым, што на базе органаў унутраных спраў могуць стварацца ваенна-патрыятычныя клубы, што будзе спрыяць развіццю патрыятычнага выхавання моладзі. Канец цытаты. Стала вядома, колькі будзе каштаваць новая цацка Лукашэнкі. Зусім нядаўна чыноўнікі пахваліліся, што ў Беларусі запусцяць свой YouTube з прапагандай і азаронкамі. Сервіс будзе называцца «Відэабел». Падключыць яго плануюць 12 верасня. Там будуць паказваць у асноўным матэрыялы з дзяржаўнага тэлебачання. Але ж у якую суму абыдзецца гэты відэасервіс? Кампанія А1 ацэньвала запуск і абслугоўванне відэахостынгу на працягу года на базе гатовага рашэння ў $600-700 тысяч США. А супрацоўнікі Белта, якія адказваюць за новы праект, падлічылі, што на першы год працы ім трэба $1,5-2 мільёны, а затым штогадовыя выдаткі будуць складаць трохі менш, прыкладна $1 мільён за 12 месяцаў. Грошы гэта, само сабою, бюджэтныя. У першы год лукашэнкаўцы спадзяюцца максімум на 3000 наведвальнікаў адначасова, а на другі год чакаюць не больш за 20 тысяч адначасовых падключэнняў ці да 50 тысяч падчас грамадска значных падзей. Другое прышэсце звольненага чыноўніка. У пачатку гэтага года міністр аховы здароўя Дмітрый Пеневіч быў нечакана звольнены і адпраўлены ў адстаўку. Што стаяла за такім рашэннем Лукашэнкі, было не вельмі зразумела, бо Пеневіч, здаецца, асабліва нідзе свайго галоўнага начальніка не падвёў. Рэпрэсіі ў медыцынскай сферы, ціск на спецыялістаў, з'яўленне ў паліклініках і бальніцах так званых намеснікаў па кадрах з ліку былых КДБшнікаў. Усё гэта з'явілася пры Пеневічы. Вось толькі пасля пачаліся дзіўныя падзеі. Сам Лукашенко, звольняючи министра, казал вот так. Здесь речь не идет о каком-то освобождении Пеневича от занимаемой должности. Просто я его вижу в другой должности. Он будет работать в другой должности. Человек молодой, энергичный, поэтому никто не собирается его отпускать на покой, образно говоря. Але ж пасля Пеневіч папросту знік. Новую працу ў сістэме Лукашэнкі ён не атрымаў. І гэта было дзіўна, бо па ўзросце і па пасадзе Пеневіч цалкам мог разлічваць як мінімум на нейкае прызначэнне тыпу інспектара па вобласці ці тыпу таго. Але цяпер з'явілася інфармацыя, што Пеневіч увесь гэты час правёў у Расіі, але цяпер вярнуўся ў Беларусь і будзе займацца пастаўкамі медыцынскага абсталявання. Беларуску ў Польшчы асудзілі за шпіянаж. Гаворка ідзе пра былую актывістку кампаніі «Гавары праўда» Дар'ю Астапенка. Па версіі следчых, яна спрабавала наладжваць кантакты з актывістамі дыаспары, пранікаць у вядучыя беларускія арганізацыі ў Польшчы, прапануючы ім сваю валанцёрскую дапамогу. Таксама дзяўчына збірала інфармацыю пра дзейнасць падраздзяленняў паспалітага рушэння ў Беластоку, пра беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне і тых, хто аказвае ім дапамогу. Вядома, што Астапенка прызналася ў супрацы з беларускім КДБ і пайшла на супрацоўніцтва з польскімі сілавікамі. У выніку дзяўчыну асудзілі на 2 гады і 8 месяцаў зняволення. Акрамя таго, палякі заявілі аб спыненні дзейнасці цэлай групы кібердыверсантаў, якія працавалі на Беларусі Расію. Па словах польскіх чыноўнікаў, беларускія і расійскія спецслужбы хацелі красці інфармацыю, каб выкарыстоўваць яе для шантажу. Прасцей кажучы, выкрадзеныя персанальныя даныя маглі быць выкарыстаныя для вымагальніцтва грошай, а таксама для прымусу да вярбоўкі. У Нясвіжы беларускія шыльды з назвамі вуліц мяняюць на рускамоўныя. Як патлумачылі раённыя ўлады, гэта пачалося яшчэ ў 23-м годзе падчас святкавання 800-годдзя горада. Зроблена гэта было, цытата, для зручнасці турыстаў і гасцей горада. У будучыні мяняць шыльды назад на беларускамоўныя ў райвыканкаме не збіраюцца. Кажуць, што для гэтага няма неабходнасці і лішніх грошай.
Пачалася школа і пачаліся прыколы. Цяпер беларускія бацькі дзеляцца ў соцсетках вясёлымі момантамі з жыцця сваіх маленькіх вучняў. Хтосьці, напрыклад, не можа справіцца з афармленнем дзённіка. У тыктоку показалі ролик, з якога вынікае, што школьнік змог правільна запоўніць дзённік толькі з 6-й спробы. Іншы вучань чамусьці вырашыў пачаць школьны год адразу з сярэдзіны дзённіка. Можа, спадзяваўся, што тады вучоба хутчэй скончыцца. Яшчэ аднаго школьніка паставіла ў тупік задача правільна падпісаць сшытак. А другі падпісаў такі сшытак бездакорна, але чамусьці дагары нагамі. Для кагосьці невырашальнай праблемай становіцца напісаць дату і словы «класная работа». Але калі што, мы нікога не асуджаем і жадаем і вучням, і іх бацькам сілы, вытрымкі, ну і добрых адзнак. Мама 4 дзяцей показала выдаткі сям'і на месяц і разварушыла інтэрнэт. Кредит 716,47, коммунальные 168,32, мобильный телефон 63, Валберес 33,29, продукты 739,21, одежда 116,85, бытовая химия 24,65, аптека 11,54, так, дети 256,98 расходы, ну и прочие какие-то расходы 213,24. Итого 2343,60. С учетом того, что двоих детей дома не было 15 дней. Поэтому на продукты такая сумма. Так что как-то вот так. Калі што, жанчына жыве не ў Мінску і не ў абласным цэнтры, а ў Крычаве, гарадку на 23 000 чалавек. Але ж яна выхоўвае дзяцей сама, бо бацькі ў сям'і няма. Ролік сабраў ужо больш за 200 000 праглядаў і падзяліў каментатараў на 2 лагеры. Адны крычаць, што гэта дзікія сумы, а іншыя, што на такую вялікую сям'ю выдаткі на самай справе вельмі эканомныя. Бязлітаснае дажыначнае мастацтва. У полі Мядзельскага раёна цяпер з'явілася вось такая саламяная скульптура. Калі вы не разабраліся, то гэта багамол і скарпіён. Прычым за такі дзікаваты арт-праект можна атрымаць неблагія грошы, бо конкурс падобных саламяных скульптур штогод арганізоўвае Мінаблвыканкам. Пераможца конкурсу атрымае дыплом і грашовы бонус у 70 базавых альбо 2800 рублёў. За другое і трэцяе месцы даюць 2400 і 2000 рублёў адпаведна. Каб удзельнічаць у конкурсе, канструкцыя павінна быць не менш за 2,5 метры ў вышыню і размяшчацца ў агульнадаступным месцы паблізу дарог агульнага карыстання. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.